Лукашенко паабяцаў не пасылаць беларускіх вайскоўцаў у бойню. Ці можна гэтаму верыць? Ацэньвае Александр Класкоўскі. У Киеве дзень жалобы. Колькасць ахвяраў расійскага абстрэлу павялічылася да 19 чалавек. Каго памілаваў Лукашенко да 3 ліпеня і ў чым розніца з вызваленнямі, якіх дамогся Джон Коул? Хто і чаму забараняе кнігі ў Беларусі? І як нарвежскія заўзятары запусцілі натхняльны флэшмоб на чэмпіянаце свету па футболе. Добры дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соусь. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 7 ліпеня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку, нам зараз напішыце каментар пасля і падпішыцеся на наш канал. На цырымонію ўшанавання выпускнікоў ваенных вучэльняў і афіцэраў Лукашенко паабяцаў не пасылаць беларускіх вайскоўцаў у бойню. Никто вас в эту бойню посылать не будет. Война нам не нужна. Это плохо, что война идет в Украине. Мы сторонники мирного разрешения вопросов. Но, как я сказал, партия войны, международная партия, этого не хочет. Ці зможа выканаць гэтае абяцанне кіраўнік Беларусі? Бліжэйшымі тыднямі такі варыянт, што беларускае войска будзе кінута ў бой, чыста тэхнічна нават немагчымы, бо сіла ў беларускага войска замала для наступу на Украіну, а у Пуціна няма рэзерваў, ды і каб перакінутыя рэзервы патрэбен пэўны час. Калі казаць пра перспектыву некалькіх месяцаў, то тут небяспека ўзрастае. Адзінае, што можна прагназаваць, гэта тое, што Лукашенко будзе ўсяляк адкручвацца, усю сваю хітрасць тут ужыве, каб даказаць, давесці Пуціну, што такі варыянт толькі пагражае праблемамі. Я думаю, што, канешне, Пуцін можа выкруціць Лукашенку рукі, але ўсё ж такі для апошняга гэта пытання жыцця і смерці ён будзе адбівацца з усяе сілы. Болей імаверна, што Пуцін можа скарыстаць беларускую тэрыторыю зноў, як у 22-м годзе, для удараў па Ўкраіне. І гэта таксама, канешне, кепскі для Беларусі варыянт. Ад сёння Міністэрства абароны пачало планавыя навучальныя зборы з ваенна-абавязанымі тэрытарыяльных войскаў Маларыскага і Драгічынскага раёнаў. Яны завершацца 31 ліпеня. Такія зборы праходзяць ва ўсіх рэгіёнах Беларусі гэтым летам. Тым часам Владзімір Зеленскі ў інтэрв'ю брытанскаму выданню Financial Times заявіў, што ў Александра Лукашэнкі хопіць здаровага сэнсу не даць уцягнуць сябе ў вайну. Прэзідэнт Украіны параўнаў Лукашэнку з гульцом казіно, які паставіў усё на тое, што Расія цалкам знішчыць Украіну. Добрая навіна, адрозненне ад Пуціна, заключаецца ў тым, што, на мой погляд, ён цалкам усведамляе ўсе рызыкі, так лічыць Зеленскі. А Кірыла Буданаў, кіраўнік офісу прэзідэнта Украіны, мяркуе, што Александр Лукашенко пачуў папярэджанні Кіева. Былы кіраўнік вайсковай ўветкі Украіны кажа, што ён не бачыць пагрозы наступу з боку Беларусі. Буданаў прапанаваў больш спакойна ставіцца да паўночнай суседняй дзяржавы. А ў Кіеве сёння дзень жалобы. Колькасць ахвяраў масіраванага расійскага ўдару па Кіеве ў ноч на 6 ліпеня дасягнула 19 чалавек. У ноч на аўторак у Кіеве ратавальнікі дасталі з-пад завалаў цела яшчэ аднаго загінулага. За апошнія 24 гадзіны ад расійскіх абстрэлаў у розных обласцях Украіны загінулі сама меней 10 чалавек. Дзясяткі атрымалі раненні. Мама жива! Це моя мама! У мене брат там. Да, я з Сумської області приїхала до нього. Якраз ото його в квартирі прибирають. Мама пішла писати заяву на ДНК здавати. Взяли фотографії його. Може він там де? Він війну пройшов. На війні не загинув. Тут загинув. Это ужас какой-то, Господи. Сколько тут детей, сколько всего. Сколько это будет продолжаться. Путин проклят. Просто у нас тут друзья вот на 8 этаже. Там ничего нема. Один телефон отключен, а второй не берут трубку просто. Звонок идет, но никто не берет. Суд у Менску асудзіў на 15 сутак арышту юнака, які кінуў недакурак на Нямезе. Раней паведамлялася, што гэта быў расійскі турыст, аднак цяпер дзяржаўнае агенцтва Белта называе яго жыхаром Гарадзеншчыны, які прыехаў у сталіцу з маці ў госці да сваякоў. Яго грамадзянства не ўдакладняецца. Так подними и выкинь! Подняла и вытянула!
Знайсці юнака міліцыі дапамог відэазапіс здарэння, які шырока зайшоўся ў інтэрнэце. Суд устанавіў, што юнак нахабна паводзіў сябе ў грамадскім месцы, а на заўвагу адрэагаваў грубай нецэнзурнай лаянкай пры вялікай колькасці мінакоў. Паведамляецца, што рашэнне аб арышце 15 сутак можа быць абскарджана. Праваабаронцам стала вядома, каго памілаваў Александр Лукашенко да дзяржаўнага свята Дня незалежнасці 3 ліпеня. Паведамлялася пра 32 памілаваных, у тым ліку 28 палізняволеных. Прозвішчы не называліся. Гэта в першую чаргу тыя, хто адбывалі пакаранне на так званай домашняй хіміі, і другое гэта тыя людзі, якім заставалася менш года да сканчэння адбыцця всего пакарання, і гэта за такія менее цяжкія злачынствы. Трэба падзяляць вызваленне людзей па амерыканскаму трэку, дзе вызваляецца вялікая колькасць палітычных вязняў, сыходзячы з тых спісаў, якія друкуюць і размяшчаюць праваабаронцы, а зусім іншае гэта вызваленне па памілаваннях, якія людзі ў месцах пазбаўлення волі пішуць пад дыктоўку прадстаўнікоў улады і потым атрымліваюць памілаванне да святочных датаў. Гэта служыць розным мэтам. Вызваленне на 3 ліпеня гэта проста аздабленне дзяржаўнага свята, аздабленне Лукашэнкі на гэтым свяце. Мы, конечно, вітаем вызваленне кожнага і кожнай, але гэта, конечно, не той працэс, які кажа аб тым, што сітуацыя з правамі чалавека хоць неяк палепшаецца. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» на 7 ліпеня ў Беларусі прызнаныя палітычнымі вязнямі 854 чалавекі. З пачатку прэзідэнцкай кампаніі з 2020 году палітвязнямі былі прызнаны 4675 чалавек. Стала вядома, што пры канцы чэрвеня загінуў былы палітвязень 38-гадовы Алексей Ляўкевіч. Ён трапіў у лік 250 палітвязняў, якіх вызвалілі 19 сакавіка ў выніку візіту спецпасланніка ЗША Джона Коула. Ляўкевічу дазволілі застацца ў Беларусі. На волі Алексей пражыў толькі 3 месяцы. Прычынай гібелі стаў няшчасны выпадак. Сёння ў Беларусі як найменей 258 кнігаў забароненыя з палітычных і ідэалагічных прычынаў. А займаецца гэтым спецыяльная камісія. Далей Ганна Эрмакович. Камісія па забароне непажаданых для беларускай дзяржавы кніг з'явілася пры Міністэрстве інфармацыі ў 2021 годзе. І цяпер менавіта гэтая структура вызначае, якія кнігі нібыта пагражаюць нацыянальным інтарэсам. Пад забарону трапляюць самыя розныя кнігі, агулам у спісе іх ужо больш за 250. Напрыклад, спецыялісты палічылі шкодным твор «Нарыс гісторыі Беларусі» Захара Шыбекі. Асаблівую ўвагу ўлады надаюць гістарычным даследаванням. У рэестр уключылі папулярную ва ўсім свеце працу амерыкана-брытанскай даследчыцы Энн Эпплбаум «Гулаг». Акрамя таго, пад забарону трапіла і праца польскай даследчыцы Дароты Міхалюк, прысвечаная Беларускай Народнай Рэспубліцы. Ініцыятарам выступіла пракуратура Горацкага раёну, якая заявіла, што кніга не адпавядае дзяржаўнай ідэалагічнай лініі. А яшчэ ўлады забараняюць кнігі, якія, паводле іх меркавання, здольныя, цытата, сказіць уяўленне пра сапраўдныя сямейныя каштоўнасці. Любая згадка нетрадыцыйных адносін – нагода для забароны. Так у спіс трапілі калыханка Чака Паланіка, песня Ахіла Мадлен Миллер, кнігі Доны Тарт і шматлікія іншыя творы. Узначальвае цэнзурную камісію была і міністарка інфармацыі Лідія Ананіч. Таксама сярод тых, хто вырашае, што можна, а што нельга чытаць беларусам, супрацоўнікі дзяржаўных спецслужбаў, у тым ліку КДБ, памежнікі і прадстаўнікі губазіку. А яшчэ супрацоўнікі Дзяржаўнай акадэміі адукацыі, дырэктар Інстытут гісторыі НАН і іншыя спецыялісты. І на завяршэнне пра чэмпіянат свету па футболе, які праходзіць у Злучаных Штатах, Канадзе і Мексіцы. Ужо вядомыя 6 чвэрцьфіналістаў: Францыя, Марока, Гішпанія, Бельгія, Нарвегія і Англія. Яшчэ 2 удзельнікаў вызначаць сёння ў матчах Аргентына, Егіпет і Швейцарыя, Калумбія. Галоўная сенсацыя чэмпіянату – зборная Нарвегіі. Пасля перамогаў над Кот-д'Івуарам і Бразыліяй нарвежцы ўпершыню ў сваёй гісторыі выйшлі ў чвэрцьфінал чэмпіянату свету. 11 ліпеня яны сустрэнуцца з Англіяй. І героем матчу супраць Бразіліі стаў Эрлінг Холанд, які забіў 2 галы. Нарвегія трапіла на чэмпіянат свету па футболе ўпершыню за 28 гадоў і ўжо дасягнула найлепшага выніку ў сваёй гісторыі. А нарвежскія заўзятары прыдумалі флэшмоб «Вайкінг Крау». Тысячы людзей сінхронна імітуюць веславанне на вікінгаўскіх дракарах. Гэты тренд шырока разайшоўся па ўсіх Злучаных Штатах. Яго заўважылі на эскалятары ў Бостоне, на Таймс-сквер і на трыбунах бейсбольнага матчу. А хто вашыя фаварыты на чэмпіянаце свету па футболе? Напішыце нам у каментарах. Гэта былі навіны 7 ліпеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары.
З вами была Ганна Соўць. Чакаем вашых падабаек, водгукаў і парадаў.